Канцелярскіх прыналежнасцяў у нашай краме становіцца ўсё больш, і вось поўны агляд. Нататнік, раяль, арфа, скрыпка для запісу ўсяго карыснага. Нотны сшытак фармату А5 для афармлення творчых думак, змяшчае шырокія нотныя лінейкі і інфармацыю па тэорыі музыкі. Набор стыкераў для матывацыі з катамі і прыказкамі. Натхніць на рабочы лад на працы, вучобе і дома. Папка для нот на 40 файлаў стане прытулкам для ўсіх вашых нот, даступная ў двух стыльных колерах. Акрылавыя арганайзеры з Моцартам, Шопенам, Бетховенам, Делягер, Фаранг і Шуман з карысцю прыгожаць ваш стол. А пакласці ў гэтыя арганайзеры можна, напрыклад, простыя алоўкі з чорна-белымі дызайнамі нот і клавіатур ці ручкі, прадстаўленыя ў 8 розных музычных дызайнах. Металічныя закладкі ў выглядзе акардэона, раяля, гітары, скрыпкі, трубы і арфы. Калі трэба прыгожа арганізаваць дакументы ці ноты, скарыстайцеся фігурнымі сашчэпкамі ў выглядзе канвертаў, навушнікаў, гітар, скрыпічных ключоў, мятлікаў і нотак. Яны не толькі якасна выконваюць сваю асноўную задачу, але і выглядаюць фантастычна. Ну а калі злучыць трэба нешта больш сур'ёзнае, у гульню ўступаюць заціскі ў выглядзе нот ці скрыпічных ключоў. Заказывайте канцелярскія прыналежнасці ў інтэрнэт-краме «Музычная скарбонка» на сайце m-skarbonka.by ці па тэлефоне +375 44 748 50 98.